Вітаю вас! Сегодня у нас есть магчымасць пазнаёміцца з двумя дрэваапрацоўчымі машинами. Гэта магілёўскі сучасны станок, вось калі ласка, зроблена ў Беларусі ў 18 годзе. Так, і гэта стары менскі станок, зроблены ў 92-м, мабыць, годзе. Так? Так. Все. Ну, параўнаем крышку. Першае, што мне адразу я заўважыў, калі я ставіў іх на стол, гэныя станкі. Гэны станок, ну, значна цяжалейшы. Менскі, няўжо сучасны новы. Таксама мне падабалася ў старым станку матэрыял, з якога зроблены накрыўкі ахоўныя. Вось, напрыклад, на рамні. Гэны такі карбаліт, тексталіт, які, ну, вельмі прочны. І зламаць яго, ну, трэба вельмі пастарацца, нечым такім цяжкім тукнуць, каб яно зламалася. У тым жа ж у нашым, той, што мы набылі магілёўскі, ну, гэта такая вось пластмаска. І калі што зваліцца, якая доска, альбо што цяжкое, яно зломіць яго, трэсне. Таксама вельмі ўразіла і нават пасмяшыла гэта тое, што, бачыце, здесь вось одно крапленне і другое крапленне. А тут ёсць такія, як бы, месцы пад іх, але няма якіх дзірачак. Тым не менш, на самым рухавіку, на самой станіне, вось ёсць пад іх, ось так, о, крепіцца. Тут і дзірачкі ўсё ёсць, що можна было пакруціць, яно бы добра трымала. А таксама гэта вельмі важна для небяспекі. Пасталяваць было добра, мы здесь нарэжам разьбу і тут дзірачкі прасверлім, і все у нас будзе файна і дакладна. Ну, а гэну мы уже не зможам паставіць такую добрую карбалітавую. Мы бачым, што на прывадзе працуе адзін рамень, а ў менскім станку, які даўнішні, тут два рамні. Таксама надзейнасць у 2 разы будзе вышэй. І шківы тут усе металічны, ну тут пластикавы шкіф, а тут металічны. А тут пластикавыя, і яны нездарма ў камплекце далі яшчэ нам па аднаму запасному, відаць, з імі потом прыходзе нейкі аблемандзец. Так. Чаму гэты станок такі важкі, такі цяжкі? Таму што яго якасны метал, якасная станіна. Вот тут усё таўстое такое, надзейнае. Ну, адчуваць адразу, што рабілі тады, калі не эканомілі. Гэны ж станок, вы паглядзіце, тут уже метал зусім іншы, станіна зроблена з 2-мм сталі, усё на нейкіх заклёпачках, уже больш-менш, каб хутчэй усё рабіць. І гэны станок выдатны прыклад, як трэба эканоміць у сучасным міры. Таму што ўсё зроблена, ну, не абы-як, але вельмі эканомна. Вось што кінулася ў вочы, напрыклад, гэная вілка з дратом. Даўжыня амаль метр, ну, таксама без аземлення, і тут таўшчыня жыл 1 квадрат. Гэта, ну, малавата для таго, каб працаваць на гэтым станку. Добра, каб было метраў 5, каб можна было ўключыць далёка ў розетку, бо розетка ж не будзе тут у вас побач, яна будзе займаць працаваць гэны шнурочачак. Ну, і зазямленне я ўжо казаў, што лепш за ўсё, каб было ахоўнае зазямленне. Гэна па дроту. Потым ідзём далей. По электрачасці стаіць кітайскі аўтамат, і это як бы такі, ну, якасны Кітай, але ўсё роўна кітайскі аўтамат на 10 ампер. Мы ім яшчэ не карысталіся, але ўжо налепкі, яны, бачыце, што дзешці згубілася нейкая частка, ўсё падчаплялася. Кандэнсатарная коробка. Таксама нас троху павесяліла, таму што тут дакладна ёсць 4 дзірачкі, каб крепіць гэную коробку. Ну, было закрэплена толькі на 2 па дыяганалі. Раз і 2. Вось тое, што туды будзе пыл сыпацца і пілаванне, абавязкова заб'ецца і будзе дрэнна працаваць. Адкрылі гэту коробку кандэнсатарную. Тут мы бачым адзін кандэнсатар замест 5, якія былі у менскім. І тут ужо рухавік адразу быў собраны кандэнсатарны. Там яшчэ ў абмотцы ёсць недзе у корпусе адзін кандэнсатар. І на яго ідуць тут 5 дратоў замест 3, якія былі ў нас раней. Так, пускатель магнітны гэта з Украіны. Ну, яны даволі такія якасныя, яны даўно ставяцца яшчэ па савецкай уладзе. Яны былі добрыя. Ну, пра кітайскі гэны я казаў. Ну, і таксама матэрыял коробкі вельмі такі хліпкаваты. Адзінае, што гэта ўсё, тут такая стаіць бляшанка, якая закрывае, і мы не можам
пашкодзіць гэтую коробку. Зараз мы прыкруцім адразу на 4 вінта, падціснем усе контакты. Подціснули контакты, до рэчы, былі добра подціснуты, амаль не трэба было іх подціскаць. Схема тая, што на паперы, супадае тая, што есть насамрэч. Усё як патрэбна быць. Зараз будзем збіраць. Конденсаторную коробку зачынілі на 4 вінта, тым больш, што там все гэта дазваляла. Пару слоў про рухавік. Таксама відаць, што сучасны рухавік, ён уже не цалкам з метала, з алюмінія зроблены, а, напрыклад, крышка вентылятора і сама крышка для ахалоджання, яна зроблена з пластыкам. І хутчэй за ўсё, яна будзе таксама забівацца розным пілаваннем, нейкі там стружкамі, брудам. І тут, а вось калі паглядзець з гэтага боку, ёсць такая накрыўка, крышачка, каб яе можна было зняць і абслугоўваць, прадуваць компрессором, стиснутым паветрам вось гэты кожух ахалоджвання. Бо сюды таксама не дабрацца надта. З гэтага боку можна, з таго боку. Сам рухавік. Тут не зразумела, якая ў яго мадэль, нічога на нём, ніякай такой налепкі, якая б нам дапамагла даведацца пра яго больш, не было. І зняць яго таксама непроста. Ну мы яго і не будзем зараз пытацца здымаць, каб не марнаваць свой час. Ставілі на бок менскі станок, і тут добра відаць якасць. Якая якасць, колькі тут металу, якія робра ахалоджванне, накрыўка таксама. Вось, калі ласка, добра бачна, якая станіна. То есть все ж трэба, што для таго, каб добра працаваць. І калі быў выбар набываць станкі, дарэчы, гэтыя станкі бэушныя, каштавалі не нам шмат танней, чым новы магілёўскі. Але я вырашыў, што ўсё ж такі новы магілёўскі будзе лепш, а зараз бачу, што не. Калі тут усё добра працуе, добры якасны рухавік, добрыя падшипнікі, то ён будзе працаваць, мне здаецца, даже лепей, і якасць апрацоўвання дрэва будзе у яго лепш, няўжо у нашага магілёўчаніна. Напрыклад, на магілёўскім станке няма, вось як у менскім, такіх кранштейнаў, каб дрот наматаць, ён не займаў. Прыйдзецца яго некуды тут класці, альбо хімічыць, нейкую рабіць прыстасаванне, каб намотваць. Тым больш, што мы яго памяняем і зробім даўжынёй метраў 5. Таксама хочацца параўнаць механізм для рэгуліроўкі фугана. Як зроблена ў менскім. Вось яго станіна файная. І тут вось, калі ласка, хочаш болей, хочаш меней. Станіна сама стаіць, не кратаецца вельмі добра. І такі барашак, каб заціснуць і зафіксаваць. І што робіцца ў магілёўскім? Тут, каб працаваць, трэба адкантрагаяць адразу такі вось ключом, які ідзе ў камплекце. Вось гэтую гайку і потым рабіць болей вось так, па часавой стрэлцы, і меней супрачасавой. Станіна, ну, крышку вось яна кратаецца. І як гэта добра ці недобра, ну тое, што недобра, зразумела, але будзе яна неяк на якасць абработкі дрэва, пакуль невядома, пакуль не пачнем працаваць. І потым, калі зафіксаваў, трэба кожны раз браць ключ і кантрагаяць, заціскаць. Таксама не вельмі зручна, таму што ключ можа згубіцца дзе-небудзь, зваліцца у пілаванне, знайдзі яго, а тут яго асабліва не праматаеш. Хаця можна і праматаць, як у балгарцы, каб ключом на 10. Тут, да, мы так і зробім. Праматаем яго вось да кабеля сілкавання. І новы станок магілёўскі ў працасаванні, каб памерила нам магутнасць. І будзем уключаць. Што тут ужо з плюсаў? Адразу можна заўважыць, што ёсць ахоўны аўтамат. У менскім яго няма, ну тады і не было такіх, а АПшка была б шмат займала месца. Так, сілкаванне падалі, уключаем і глядзім на ватт-метр. Показала нам 2 киловатта припуску. І ось калі ён пачаў працаваць, 550-560 ватт на холостым ходзе. Гэта мы нічога не апрацоўваем. Выключаем. Калі ён працаваў, усё тут новае, падшипнікі шумяць вельмі так добра, ціха, якасна. То есть тут толькі пахвала.
Ну и плюс тут такие, что у нас только две кнопки. Пуск, да стоп. Усё. А зараз на Менскім будем запускать, там будет крыху инакш. Пробуем запустить Менский станок. Ну-ка, старичок. Вельми громко працует. Зараз покрутим завалы фугавальные. По-беларуску габлевальный вал. И послухаем, як подшипники там. Ну, у Менскім за 30 гадоў, відаць, там уже нешта зносілася. Магілёўскі. Бездакорна. Нічога не чуваць. То, што старычок паказаў, тое, што пры пуске ён узяў шмат напругі, шмат было магутнасці ў яго, амаль 3 кілавата. То есть ток быў такі файны, добры ток. А потым, калі ўжо он пашоў на халасты ход, без нагрузкі працаваць, у яго было 600 ватт. Амаль крышку болей, нежели у Магілёўскім. Але па заяўленым магутнасцям, па шыльдачкам, якія на іх стаяць, гэта 1,1 кВт, гэта 1,7 кВт. Насамрэч нешта не атрымліваецца. Ні 1,1, ні 1,7 кВт. Ну, опять-таки, гэта без нагрузкі. Магчыма, калі мы будзем сюда дрэва сунуць, ён пакажа тое, што яны нам і заяўляюць. Памеряем пускавы ток Магілёўскага станка. Уключаем. 25 ампер, а потом вышло на 2,7 ампера. Зараз звернем на Менскі. Запустим нашего старышка Менского. Спробуем. Амаль 25 ампера и 3,2 працоўны ток холостого хода. До Магілёўскага станка шла ў комплекте вот такое кіраўніцтва по эксплуатации. З Магілёва нам прислали. Яго робіць Магілёў ліфт-маш, гэны станок. Он такой довольно падрабязны. Тут все, як трэба все робіць со станком. И мы абавязкова з ім азнаёмімся, калі будем запускать. И так само, что мне вельмі падабалася, что у канцы дапамога радам. И калі што здарыцца, трэба будзе тэлефанаваць у Міністэрства па надзвычайным сітуацыям Рэспублікі Беларусь. Усім добра працаваць.